польскія казкі і паданні. Зімовыя чараўніцы. Даўным-даўно, а можа і не так даўно, за гарамі, за лясамі, а можа недзе недалёка, была невялікая спакойная даліна. З аднаго боку ракі жылі каруначніцы, якія звычайныя ніткі перамянялі ў незвычайныя карункі. З іншага боку са сваёй бабуляй жыла малая Клара, у якой была толькі адна мара – рабіць самыя прыгожыя карункі ў свеце. Зіму правесці, вясну сустрэць. Гэта для жаўракоў страх. Клара! Так, бабуля! Вяртайся хутчэй, бо без шышак я не растаплю печы нікуды. Па дарозе не заходь! Буду старацца, бабуля! Зноў бадай пойдзе падглядаць за карунашніцамі. Там пад кастом 4 шышкі з хвастом! Ля грыба 2 хіба! Спрабуеш, але толькі ніткі марнуеш. Калі б я ўмела плесці карункі, мы не былі б такія бедныя. Бабуня! Бабуля! Цяпер дома буду займацца я. Я ўжо вялікая. Глядзі, я ўжо дастаю да жаўрака. І неўзабаве я стану сапраўднай карунашніцаю. Тым часам у палацы рыхтаваліся да балю ў гонар каралеўны Адзінакі, дачкі караля Карла. Гэта не пасуе? Гэта таксама? А вось гэтая тканіна падыходзіць да маёй сукенкі. Як ты думаеш? І трэба праліць рукамі. Чакай. Яжно два разы. Моя сукенка павінна быць прыгожая, як сняжынка, як аблачынка, як нават не ведаю што. Рая табе, як жарук. Сукенка каралеўны мае быць карункавая.
Знову заснула за працею. Так недовго і захворить. Погляди, бабулі, на мої нові коронки. Тобі подобається? Такі пригожі. Праця майстра. Клара, ходи хоча не маруть. Як спознися, без тебе почнуть. Жарух, не так хутка. Наша королевна йде на свій перший баль. І в її нема сукенки. Добрий день. А що ти тут робиш, Клара? Я чула, що король Карл викликав усіх короночниць. Та де я не розумію. Що ти тут робиш? Королевна йде на перший баль і хоче мати сукенку з корункою. Обіщається конкурс на самые пригожі корунки і короночниці. Яка його виграє, отримає, що захоче, відомо у межах розумного, наприклад, новий дом. Вам дається час до весни, зичу поспіхов, до праці готовий старт! Так, я зроблю корунки на конкурс, нам потрібен новий дом. Мені час відлітати. Уже прийшли холоди, і літо було таке коротке. Літо коротке, довга зима. За твої корунки болію я, повірю в себе. Я хочу зробити такі корунки, яких не бачили ще в усім світі. Ой, Клара, треба придумати казочні узори. Дозволь мені, бабуля, пойти у світ, розглядіться, пошукати. Зима сурова, на дворі лютий мороз, Клара, почекай до весни. Не турбуйся, бабуля, я поспробую знайти узори неподалек. А зиму я не боюся, і вона не може бути така злая, коли стільки добра людям приносить. Коли ласка, бабуля. Вітай, Клара. Привітання, Клара. Добрий день. Спадарні зима, і ви мене ведаєте? Ти сказала бабулі, що зими не боїся. Гэта правда? Так. У зимку под пуховым снегом спит збожжа, да отпочиваюць дрэвы. Можна так само ляпіць снегавікоў, кататься на коньках да санках. Маеш рацыю, Клара. Але ў такі мароз, як сёння, лепш сядзець у хаце ля печкі. Я іду ў свет шукаць узоры для карункаў. Найпрыгажэйшых на свеце. Прабачце, але бабуля мяне чакае. Я вам пра ўсё раскажу, калі вернуся. Клара, пачакай. Глядзі уважліва і ўсё запомні. Гэта чараўніцы снегу. Ці ты калі-небудзь прыглядалася да сняжынак? Я їх запомню. Гэта вельмі прыгожі ўзоры для карункаў. Гэта начаравалі для цябе чараўніцы шэрані. А цяпер чараўніцы лёду возьмуць цябе на крыштальны ўроўняць возера. Добра запомні ўсё, што пабачыш. Вяртайся да бабулі, Клара. Ha ha ha!
Гэта ўжо сёння? Гэта табе. О, гэта строй карунчніцы. Что ты там несешь, Клара? И на додаток у таким строй. Мои корунки. Ідэальная для маёй сукенкі. Вось так Клара здзейсніла сваю самую вялікую мару. Гэта ў яе выйшла, бо яна вельмі вельмі старалася. Адной мары мала, абавязкова трэба дзеля яе працаваць. А Клара здзейсніла яшчэ і мару каралеўны. А вы самі ведаеце, яе задаволіць было нялёгка.